Гэты аркуш белы, нібы лёс, які чакае слова непрамоўнае. Не, зноў не тое. Розум мой як хаос, а кожны верш разбіты бессэнсоўны. Шукаю ісціну, шукаю вечны шлях, але зноўку патанаю ў сваіх думках. Нібы карабель, што ў бязмежных хвалях блукае вечна без надзей, без пунктаў. Мае ж вы думкі, яны як пекла жар, яны і свет, і прорва, што мяне глынае. І ў гэтай моцы мой жахлівы дар, што розум мой як цень заўжды пужае. Я нарадзіўся там, дзе бярэзіна плыве. Праз Беразіно той край зямлёю не забыты, дзе дух народа моцны, гонар не памрэ, і кожны подых вечнасцю прашыты. Я паэт, і гэта мой цяжкі лёс — пісаць пра неба, што над полем сінім, пра даўніну, пра шэпт бяроз і пра каханне, што ў маім жыцці адзіным. А ці любіў ты? О так, спазнаў я гэта пачуццё, яно глыбіні, велічы, цяжар, яно як сонца, сэрца ажыло, як небаскіл раскрыла мне жар. Тая, што імем я не назову, яна была маім усім сусветам, як светлай зоркай, у павуціне яе вачэй згубіўся я. І з гэтым прыйшло такое шчасце, што зямля здавалася Эдэмам без граху. Я зразумеў, любоў не мае меры. Яна і боль, і доўгія сумненні, і ўменне адпускаць і дараваць. Яна і дар, і кроў, і той агонь, які палае ў сэрцы зноў. Як жа мне лёгка выгнана ўся любоў. О, як жа я памыліўся тады! Я думаў, будзе сонца, шчасце, рай! Яна прыйшла раптоўна, нібы злы прысуд, знянацку, рэзка знішчаючы мой край! Пісаў пра смерць, пра ліха! О, дурная здрада! Як мог я так? Як мог я напісаць? Цяпер усё ў радасць перайшла, як рада, і не спыніць мне той жах, не ўтаймаваць! Няхай агонь, няхай пагаснуць словы, што прадказалі гэтыя часы. Я спалю кнігі, вечным новым збаўленнем будзе прах маёй красы. Мастацтва, дар, што стаў праклёнам, хай знікне ўсё, і вершы, і думкі. Мая адзіная цяпер пакута — маліцца. Дзень і ноч за свой народ, за кожны горад, вёску і аблуду, за ўсіх, хто пацярпеў ад гэтых шкод. Цяпер я больш не творца, не прарок. Я проста сын свайго народа. Чорнай цішыні, дзе змрок пануе, прамень прабіў, і голас з глыбіні. Не твая ў тым віна, і край твой не вінуе за тыя дні, што чорныя яны, як смерць, былі. Твой сэнс — пранесці памяць скрозь часы, каб не згасла праўда і не сышла бесследна. Твае вяртаю я тварэнні, яны народа галасы, бо рукапісы не гараць, жывуць у сэрцах назаўсёды. На Беларусі Бог жыве. Так кажа мой просты народ. Гэтую праўду прарок Караткевіч звяшчаў, каб спадчыну нашу шанавалі. Яна скарб, што дастаўся нам ад бацькоў і дзядоў, і мы адказнасць за яе адчувалі. Бо ў ёй наша будучыня, наша кроў. Беларусь, я цябе праслаўляю. Несет спокойно воды тихая река. От летописных дней до темного века. Но в имени твоем березина гром поражений с торжеством.